Вітаю ўсіх. Гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы размаўляем пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаныя з гэтай справы. Крышачку даўно не ўходзіла новых эпізодаў і вось нарэшце вяртаемся. І вяртаемся з цікавай размовай пра горад Магілёў і яго спадчыну. Госцем нашага эпізода будзе Алексей Батюкоў, гісторык і былы дырэктар музея гісторыі горада Магілёва. Шчыра кажучы, хаця сам уласна быў у Магілёве неаднойчы, але нешта мне цяжка было яго спазнаць, сам горад, і зафіксаваць яго вобраз. І каб знайсці гэтае разуменне для сябе і агулам раскрыць цікавыя бакі горада, мы паразмаўляем са спадаром Алексеем. Што цікава і важна, у спадара Алексея недаўна выйшла з друку кніга пра Магілёў, а калі дакладна пра падзею 1942 года, якая завецца «Магілёўскае цунамі». Пра яе і, адпаведна, пра цунамі мы будзем таксама размаўляць у эпізодзе. А спасылку на кнігу пакіну, канешне, у апісанні. Набыць яе можна ў выдавецтве «Кнігаўка». А пачынаць размову мы будзем з майго ўласнага стэрэатыпа адчування пра горад Магілёў. У мяне чамусьці Магілёў асацыюецца з імперскую атмасферу. І шэраг цэркваў, і нешта архіерэйскія нейкія будынкі, і будынкі розных там пазямельных банкаў, гімназій, гісторыя пра наведванне расійскімі імператарамі. Карацей, такі вось сфарміраваўся вобраз. І размову са спадаром Алексеем мы пачнем якраз з гэтага, наколькі я памыляюся ў сваіх успрыяццях горада. А яшчэ падзеліце, калі ласка, а якія асацыяцыі з горадам Магілёвым у вас? Ці адзін я ўвогуле такі з гэтым імперствам? Карацей, будзем пачынаць, але яшчэ важнае адхіленне ёсць. Як вы ўжо чулі ў мінулых эпізодах, праект Вандра — гэта праект, які робіцца на энтузіязме. Дагэтуль ён так і робіцца. І чым далей, тым усё складаней з матывацыяй. І гэта цалкам, мабыць, натуральна і зразумела. Таму важны момант — гэта падтрымка праекта Вандра. І зараз ёсць два накірункі, як гэта зрабіць. Першы — гэта тое, што напрыканцы мінулага года з'явілася складанка «Дзень жыцця спадчыны». Гэта прыгожая ілюстраваная складанка, якая расказвае, як увогуле жыве спадчына ў адзін суботні жнівеньскі дзень. Адпаведна, калі вы яе набудзеце, то вы таксама падтрымаеце сам праект. Спасылка на складанку будзе ў апісанні. Ну, а другі накірунак — гэта, адпаведна, падтрымаць наўпрост. Падтрымаць можна на розных кшталтаў сервісах: Patreon, Boosty, PayPal, Ko-fi, ці напрамкі ёсць нумар карты. І гэта ўсё будзе таксама ў апісанні, гэта ёсць на сайце і соседках праекта. Дзякуй. Ну, а цяпер будзем пачынаць, таму сядайце больш зручна і вандруем. Ну, это частка, конечно, гісторыі, той факт, што там была стаўка цара. Гэтаксама, як і ў іншых месцах цар бываў, я маю на ўвазе апошняга расійскага імператара. Ну, вы сказали, што нейкі імперскі дух, і што там ёсць архіерэйскае, шмат чаго. Глядзіце, у гісторыі Беларусі некалькі гарадоў былі губернскімі гарадамі пасля далучэння тэрыторыі Беларусі да расійскай імперыі. Гэта быў Магілёў, гэта быў Віцебск. Пэўны час Магілёў перастаў быць губернскім, Віцебск быў зроблены як губернскі горад. Ну, потым, правда, все назад вярнулася, зноўку Магілёў быў губернскім горадам. Гэта Менск. Ну, тут як бы размеркаваны, ну, Вільня была, понятна. Размеркаваны гэты імперскі дух быў раўнацэнна па ўсіх такіх губернскіх гарадах на тэрыторыі Беларусі. Магілёў мала чым адрозніваўся у сваёй імперскасці, менавіта ў праяўленні імперскасці. Канешне, тут ужо ў пачатку 19 стагоддзя быў створаны пехотны полк, як складовая частка імперскай арміі. Тут тут школьніцтва было імперскае заснаванае, тут была створана гімназія, даволі славутая, вельмі высокага ўзроўню гімназія, але яна як бы потым стала гімназіяй высокага ўзроўню. Ёсць такі момант, што людзі, якія таго часу аналізавалі як бы адносіны саміх магілёўцаў да ўзроўню адукацыйнага, які прадстаўляюць розныя адукацыйныя установы, заўважалі, што магілёўцы самі больш хіляцца да адукацыі каталіцкай, да адукацыі езуіцкай. Гімназія імі ўспрымаецца як такая
недастаткова высокая, недастаткова выкшталцоная. Пазней магчыма, што змяніліся гэтыя умовы. Гэта магло быць звязана з тым, што кадры перецеклі вось у мужчынскую гімназію, потым можа набралі хорошыя кадры. І ў выніку Магілёўская мужская гімназія, она давала такія вельмі знакамітыя кадры, которые потым сталі славутымі навукоўцамі, дзеячамі, там Отто Юлійевич Шмідт, напрыклад. Ну, правда, он мало паравучыўся, больш таго ў Кіеве вучыўся, чым у Магілёве, але все-таки закладзена быў нейкі фундамент. Ну, і многія іншыя. У выніку можам сказаць, што тут сапраўды, паколькі гэта быў губернскі горад, то тут расійская імперская адукацыйная, там, вайсковая, чынавенская культуры, традыцыі, яны былі засвоеныя і дастаткова так моцна укараніліся на пэўным этапе ў пэўны час, як, напэўна, ва ўсіх такіх падобных гарадах па ўсёй краіне. Вы узгадалі, што тут што-то архіепіскапскае, штосьці, ну, што праяўляе праваслаўную мітраполію. Тут варта ўлічыць, што яшчэ у пачатку 17 стагоддзя, калі Беларусь уваходзіла ў склад Рэчы Паспалітай, у склад Вялікага княства Літоўскага, менавіта ў Магілёве, ну, нагадаю, што у канцы 16 стагоддзя, у пачатку 17 стагоддзяў на тэрыторыі Беларусі развязалася такая даволі сур'ёзная зацятая рэлігійная барацьба і рэлігійнае супрацьстаянне. А людзі, якія ідэнтыфікаваліся з праваслаўным веравызнаннем і з праваслаўнай абрадавасцю, негатыўна ўспрымалі спробу гвалтоўнага іх пераводу на лацінскую падпарадкаванасць. Ім была прапанавана такая замена, захаваць праваслаўную абрадавасць, але стаць рэлігійна падпарадкаванымі папе рымскаму. У выглядзе уніяцтва прапаноўвалася гэтая версія царквы, і многія ўспрымалі гэта як страту сваёй уласнай ідэнтычнасці, незалежна ад таго, што зараз гэта можна праз розныя прызмы разглядаць, і на працягу апошніх 150-250 гадоў гэта ўспрымалася як каталізацыя і паланізацыя, як супраціў прыхільнікаў чагосьці падобнага на рускую ідэнтычнасць. Ну, карацей, калі разглядаць гэта праз эмоцыі саміх удзельнікаў падзеяў, то людзі, якія з'яўляліся носьбітамі веры сваіх продкаў, успрымалі як здраду сваёй традыцыйнай ідэнтычнасці перавод на іншыя рэлігійныя формы, І ў дадзеным выпадку магілёўцы, яны на тэрыторыі ўсяго тагачаснага Вялікага княства Літоўскага, магілёўцы, яны сталі адстойваць сваю ідэнтычнасць і дамагліся перамогі ў гэтым адстойванні. У 1632 годзе ў Магілёве, это ўжо пасля смерці Жыгімонта Вазы, пры якім, уласна, і адбываўся гэты ціск на праваслаўную меншасць, на праваслаўнае насельніцтва. Пасля смерці Жыгімонта Вазы яго сын, наступны кароль Уладзіслаў Ваза, дазволіў праваслаўную абрадавасць і пайшоў на тое, каб дазволіць праваслаўную мітраполію ў Магілёве. Такім чынам, праваслаўная мітраполія тут, якая падпарадкоўвалася непасрэдна канстантынопольскаму патрыарху, і ішло гэта падпарадкаванне праз кіеўскую мітраполію, то бок не праз Маскву, гэтая мітраполія, яна захавалася потым і да часоў той самай расійскай імперіі, і яна мела выключна беларускі фармат. І гэта было звязана менавіта з гэтай барацьбой за сваю ідэнтычнасць, і гэтая барацьба стала магчымай і стала паспяховай дзякуючы таму, што Магілёў у 17 стагоддзі стаў фактычна самым буйным, самым багатым і эканамічна і ў ваенным значэнні значным горадам на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага пасля Вільні. То бок, это была такая вяршыня у дзяржаўнай сістэме, вяршыня эканамічная, палітычная вяршыня са сваёй унікальнай духоўнасцю, што і вызначыла спецыфічны лёс гэтага горада у параўнанні з усімі гарадамі Падняпроўя, усёй усходняй Беларусі. У 19 стагоддзі Магілёў адзін з самых буйных гарадоў на тэрыторыі Беларусі і горад, у якім быў найбольшы працэнт беларускага насельніцтва. У многіх іншых гарадах працэнт беларускага насельніцтва быў нашмат меншы ў параўнанні з, напрыклад, яўрэйскім насельніцтвам.
У пачатку 20-го стагоддзя Магілёў быў буйным прамыслова-эканамічным цэнтрам. Даволі шматлюдным горадам, тут пражывала да 100 тысяч чалавек насельніцтва. У сваім значэнні геапалітычным на рэгіянальным узроўні Магілёў цалкам спаборнічаў з Мінскам, а развіццё Мінска больш інтэнсіўнае ў 19 стагоддзі адбылося, напэўна, выключна і дзякуючы таму, што ён апынуўся ў цэнтры скрыжавання чыгуначных шляхоў. І тут паступова сталі фарміравацца тыя прамысловасці, якія далі штуршок да развіцця Мінска больш інтэнсіўнаму, чым развіваўся Магілёў у гэты ж самы час. Але ўсё роўна Магілёў, у прынцыпе, быў такі нароўні з Мінскам да пачатку 20-го стагоддзя, там да 1940-х прыблізна гадоў, што знайшло сваё праяўленне ў тым, што Магілёў разглядаўся як другая сталіца, і было рашэнне ў свой час перанесці сталіцу з Мінска ў Магілёў, калі дзяржаўная мяжа праходзіла занадта блізка ад Мінска. То бок, калі ты знаходзішся на падніколі пасярод там вось гэтых там кляштароў, цэркваў, то чалавек мусіць там больш адчуваць беларускі нейкі дух, у тым сэнсе, што гэта тое, што засталося ад вось гэтай той ж самай барацьбы 16-17 стагоддзя за захаванасць праваславия. Падмікольская царква – гэта адзіны помнік беларускага барока ў Магілёве. Дакладней так, гэта адзіны помнік магілёўскага барока. Гэта спецыфічны рэгіянальны варыянт беларускага барока, які мае толькі гэты помнік зараз, сярод тых, якія ацалелі. У Магілёве ў 17 стагоддзі сфарміравалася свая унікальная школа дойлідства. Недавно я познакомился с материалами такого гісторыка архітэктуры, як Вадзім Гліннік, і ён у сваіх даследаваннях сцвярджае, што у пачатку 17 стагоддзя ў Магілёве сфарміравалася свая дойлідская традыцыя, якая спецыфічна інтэрпрэтавала ўспрыняцце сапраўднага хрысціянства, сапраўднага праваслаўя, тым, у якіх формах павінна праваслаўе паўставаць у архітэктуры. І гэтая традыцыя, яна працягвалася некалькі пакаленняў і знайшла сваё адлюстраванне ў некалькіх такіх узорных магілёўскіх храмах. Вось адным з гэтых магілёўскіх храмаў захаваўся, якасць аднаго з такіх магілёўскіх храмаў захаваўся менавіта свята-мікольскі комплекс Мікалаеўскай царквы, комплекс свята-мікольскага манастыра і Мікалаеўскай царквы. Пагэтаму, калі вы кажаце, што вось гледзячы на падмікольскую царкву трэба інтэрпрэтаваць гэта як помнік менавіта беларускай архітэктуры, то безумоўна, гэта толькі і чыста беларускі феномен. Калі расіяне, напрыклад, людзі, которые добра ведаюць архітэктурнае дойлідства праваслаўнай традыцыі, бываюць у падмікольскай царкве, яны здзіўляюцца, потому што гэта нетыповая для праваслаўя архітэктура. Праваслаўная архітэктура – гэта крыжова-купальны храм. Гэта храм, які звонку выглядае як крыж, зверху якога адзін і больш купалоў. У нашым жа выпадку Мікалаеўская царква – гэта крыжова-купальны храм знешне, але ўнутры ён мае трохнефную структуру. Гэта значыць, што ён падобны да лацінскай базілікі, да касцёла па ўнутранай сваёй арганізацыі. 3 нефы – гэта спецыфічная рыса любога касцёла. Паглядзіце Нотр-Дам, як касцёла любога каталіцкага храма. Паглядзіце там Нотр-Дам, паглядзіце любую іншую базіліку, там гатычныя храмы, яны все практычна маюць трохнефную унутраную структуру. Адзін працягнуты, шырокі, вялікі, высокі цэнтральны неф і 2 нефы справа і злева ад гэтага цэнтральнага нефа. Вось такая ж унутраная архітэктура ёсць, такая ж унутраная структура ёсць у Мікалаеўскай царкве. Спалучэнне вось гэтай усходняй і заходняй традыцыі успрымалася магілёўцамі як штосьці абсалютна звычайнае, нармальнае, натуральнае, потому што яны думалі, што так і павінна выглядаць сапраўдная праваслаўная царква. Яны проста не ведалі, што яны спалучаюць неспалучальнае. А дзесь яшчэ захавалася вось нешта тыповае такое па-за Магілёвам? Гэта надо глядзець матэрыялы саміх гісторыкаў архітэктуры.
як яны гэта інтэрпрэтуюць. Вось з матэрыялу Вадзіма Глініка я так зразумеў, што магілёўцы, калі ім нельга было у час ціску на праваслаўную царкву, калі ім нельга было ствараць храмы ў сябе, засноўваць новыя храмы ў горадзе, яны дамагліся права стварыць праваслаўны храм у Куцейне. Это Падоршай, у манастыры Падоршай. І там яны нанялі, напэўна, нейкую брыгаду майстроў, і гэтая брыгада капіявала штосьці, наколькі я зразумеў, з Кіеўшчыны. Ці там з нейкага узору карацельна капіявалі і скапіявалі, значит, такую вот форму. Потым магілёўцам дазволілі будаваць ужо ў самім горадзе Магілёве, і верагодна, што тая ж самая брыгада майстроў прыехала ў Магілёў і працягвала будаваць па тым жа стандарце, толькі рабіць храмы больш велічныя, больш урачыстыя, і атрымаліся некалькі такіх вось узорных церкваў. Это Багаявленская царква, гэта Мікалаеўская царква, ну і іншыя. Вось яны мелі такія вось спецыфічныя рысы, калі спалучыліся неспалучальныя элементы барока, плюс традыцыйны праваслаўны храм, плюс лацінская базіліка. Я калі глядзеў мапу, хацелось зразумець горад і каб увогуле сфарміравалася гэтая карцінка, заўважыў, што, мабыць, гэта гістарычна па назве. Горад складаецца з розных пасадаў, то бок там Пакроўскі, Задняпроўскі, Дубровінскі, Дубравенскі. За Дубровінскі. За Дубровінскі. У меня ўвогуле пытанне, пасад гэта ўвогуле што і чаму так? Глядзіце, вот ёсць у нас замак феадала. Ён яўна не будзе пасадам, гэта будзе чыста менавіта замак. Прычым канкрэтна ў Магілёве гэты замак мае форму цытадэлі і выконвае функцыю цытадэлі. Гэта такая спецыфічная функцыя, значыць, калі замак знаходзіцца аддзеленым ад астатняга горада. Гэта было неабходна, першапачаткова. Пазней, канешне, горад аброс такім чынам, што замак ужо знаходзіўся ў самым цэнтры, але у чым сутнасць цытадэлі? З цытадэлі феадал павінен быў свабодна выехаць і, наадварот, у цытадэль свабодна заехаць, незалежна ад таго, калі б нават увесь горад паўстаў супраць яго, супраць феадала. Гэта такая як бы свабодная зона для яго, для феадала, з такой асаблівай форткай, праз якую можна заўсёды ўцячы, альбо праз якую можна пранікнуць унутр. І тут мы маем такую менавіта форму цытадэлі, это замкавая гара у горадзе Магілёве, зараз там парк Горкага. А астатні горад, ён як бы ідзе от менавіта гэтай цытадэлі далей. І тут уже селяцца людзі. І вот першы самы пасад, который, пасад это месца, дзе заселіліся, дзе жывуць мяшчане. Дык вось першы такі пасад, гэта ўжо нагорны пасад. Пасад, который знаходзіцца на вяршыні, на гары, уласна, як бы зараз мы сказалі. Вось ён адразу ідзе за замкам. Пазней развіваецца горад, фарміруюцца новыя участкі, заселеныя людзьмі, а людзей же трэба арганізоўваць у падаткова-воінскія адзінкі. Кожная частка горада дзеліцца на сотню. Это, напэўна, сотня сямей, сотня дамоў, там альбо сотня людзей, которые са зброяй у руках выстаўляліся гэтай адміністрацыйнай адзінкай. Сотня делится на десятки, сотней кіруе сотнік, десятками десятнік, і таким чынам праз десятнікаў і сотнікаў збіраюцца падаткі ў мірны час, арганізуецца апалчэнне ў ваенны час. Все, гэты горад уже кіруецца пры дапамозе такого падзела на часткі. І за нагорным пасадам фарміруюцца іншыя падобныя структурныя адзінкі, адміністрацыйныя адзінкі ў горадзе Магілёве, там Папінская сотня, значит, Задубровінская сотня, там розныя іншыя сотні, іх там налічваюць, по-моему, там 15, что ли, сотень таких, якія адначасова з'яўляюцца тэрытарыяльнымі адзінкамі і адміністрацыйнымі адзінкамі. То бок фактычна гэта захаваліся тыя назвы і захавалася гэтае слово пасад, бо я чаго пытаюся, бо я не ўзгадваю, каб зараз такія назвы з гэтай прыстаўкай пасад дзесьці захаваліся як такія лакальныя ўрочышча у горадзе. Тут мы маем, канешне, спалучэнне сучасных тэхналогій з гістарычнай навукай. Гісторыкі ў дакументах змаглі лакалізаваць гэтыя назвы.
І потым гэта патрапіла ўжо ў абывацельскае ўспрыняцце, дзякуючы таму, што гэта было нанесена на там тыя самыя Google Maps, дзякуючы таму, што там некаторыя нашы гарадскія лакацыі атрымалі такую назву. Напрыклад, Нагорны Пасад, дзякуючы падказкам гісторыкаў, так стала называцца там гандлёвая, ну там одна гандлёвая такая арганізацыя там стала называцца Нагорны Пасад. І людзі як бы ўжо прывыклі да гэтай мясцовасці як да Нагорнага Пасада. А вам пытанне як да чалавека з Магілёва. Ну, гэта на мапах так яно падпісана Пасад, а ў паўсядзённым жыцці людзі ў Магілёве як ужываюць назвы раёнаў, не ведаю, як сказаць, урочышчаў? Вы знаеце, што Google Maps уплывае на людзей, і часам яны, гледзячы, што вось ёсць такая назва зафіксаваная, могуць гэта выкарыстоўваць у жыцці. Недавно, напрыклад, появілася, ну, у нас в одной групе узнікла спрэчка, ці называць школішчам тое, што вот зараз называецца на Google Maps школішчам. А гэта недавно зусім такая засваенне гэтага рэгіёна. Я памятаю, што 30 гадоў, 20 гадоў таму ніхто школішча не эксплуатаваў вот эту назву, а зараз она ўжо вельмі такая распаўсюджаная. Потому што люди читаюць крыніцы, люди читаюць прэсу, а в прэсе гэта вельмі часто проявляецца. Ну, там был просто свой выпадак, калі на школішча сталі звозіць каштоўнасці там з замчышча культурны слой, і вот слово школішча увайшло ў абіход. Ну, як бы натуральным чынам сталі ўжывацца часам гістарычныя топонімы, мікротопонімы. Зразумеў. Пра топонімы хацеў яшчэ запытацца. Калі там чытаеш нешта пра Магілёў, сустракаеш, што, ну, не скажу, што гэта часта, але, ну, не аднойчы сустракаецца выраз «магілёўскі Арбат». У меня вось пытанне да гэтага Арбата. Я думаю, что это от немецкого слова «arbeiten», работать. Ну, гэта без жартаў? Не з жартамі. У меня якраз было пытанне, ну, вось, ці хаваецца нейкая гісторыя за гэтым, альбо гэта нейкая, не ведаю, блізасць да Масквы, што вось часцей, мабыць, у той бок людзі ездзілі і прывезлі гэтую назву. Гэта прыкмета выключнага прафесіяналізма магілёўскіх журналістаў. Да, яны не змаглі праігнараваць таго факта, што, значит, у нас появілася пешаходная вуліца, і іншага прыкладу, як маскоўскі Арбат, яны не змаглі знайсці, як не стараліся, поэтому і сталі прышываць вот эту фразу да ленінскай, да пешаходнай вуліцы. А ўвогуле, наколькі, ну, як лічыце, наколькі шкодна параўноўваць, ну, браць за нейкі такую, не ведаю, прыклад, арыентыр, нешта вось быццам бы велічнае, і перакладаць гэта на нейкі лакальны манер? Гэта прыкмета, ну, на мой погляд, гэта, конечно, прыкмета глыбокага правінцыяналізму, ну, глыбокай правінцыйнасці, глыбокага такога адставання. Але, ну, нікуды не дзенешся. Гэта было ў нас заўсёды, калі у нас населеныя пункты называлі Париж, Александрія, калі у нас такім чынам нейк імкнуліся акультурыць сваё навакольнае асяроддзе, ну, да. Такое сустракаецца пастаянна, гэта абсалютна непазбежны вынік у выпадку, калі грамадства сябе ўспрымае як такую своеасаблівую калонію, як правінцыю. Якраз вось і ў тэму, і таксама пра тапонімы. Адна з апошніх навін з Магілёва была гэта адкрыццё падземнага перахода і гонар Пушкіна. І ў мяне вось такое пытанне больш да вас як да чалавека, які дзесятак год працаваў з гісторыяй горада. Увогуле, наколькі Пушкін велічная постаць для гісторыі горада Магілёва, што у гонар яго называюць пераход? Думаю, что тут все просто вельмі. Назвалі у гонар Пушкіна толькі таму, што ён знаходзіцца на праспекце Пушкіна. І нічога лепшага не прыдумалі чыноўнікі ад культуры, зноў жа праяўляючы свой глыбокі прафесіяналізм, як назваць у імя Пушкіна і пераход. Штосьці больш арыгінальнае было просто занадта смелым рашэннем для іх, я думаю. Што ж да таго, наколькі велічная фігура Пушкін, то тут, напэўна, надо все, ну, як бы цягнуць з сталінскіх часоў. Як вядома, у часы Сталіна постаць Пушкіна стала ўзвялічвацца, адзначалі яго
нейкі юбілей чаргоў, ці то 150-годдзя, ці там 100-годдзя з дня смерці, что-то такое. І вакол з Пушкіна і Гоголя возвели цэлы такі культурны храм. Даніила Хармса у свой час было такое апавяданне, дзе ідзе там нейкі персонаж і спатыкаецца, то аб Пушкіна спатыкнецца, то аб Гоголя спатыкнецца. Так, напэўна, успрымалі яны ў той час вось гэта пастаянна насоўванне гэтага Пушкіна і Гоголя з усіх шчылінаў у культуру. Але гэта дала свой эфект, і Пушкін і Гоголь увайшлі ў масавую свядомасць, усе буйныя гарады маюць такія велічныя праспекты. У Магілёве Пушкін бываў 2 разы, і у яго гонар быў, значит, названы гэты праспект, ну, раней Чарнігаўскі, значит, быў пераназваны праспект Пушкіна, ён, значит, быў так шчыльна забудаваны, і я ведаю, што экскурсаводы расказвалі, ну, старыя экскурсаводы расказвалі, што вельмі папулярна было ў савецкія часы падчас экскурсіі расказваць, што Пушкін бываў вот у гэтым доме, вот захаваўся яшчэ балкон, на котором Пушкін, значит, стоял там, выпивал шампанское. Правда, як потым высветлілася, дом з балкона якога Пушкін глядзеў на Магілёў быў пабудаваны пасля смерці Пушкіна, і быў такі жарт сярод экскурсаводаў, што балкон быў яшчэ пры Пушкіне, а вот дом пабудавалі пазней да яго. Значит, ну, вот так это все, такой формы. То бок Магілёў насіўся з Пушкінам яшчэ ў часы, калі гэта было папулярна, калі арыгінальная гарадская гісторыя была забытая, а помнілі толькі такія вось номенклатурныя рэчы. Пушкін, што яшчэ? Орджанікідзе, ён же таксама ў Магілёве быў, бой на бойнічскім полі, ну і што-небудзь яшчэ такое ж. Декабристы, яшчэ декабристы. Вот зараз, дарэчы, зусім ніхто не вспоминае, вот в свой час декабристы это была летняя галоўная тэма ў Магілёве. Бачу, што людзі заўсёды, ну, здзіўляюцца і, ну, так прыемна здзіўляюцца, калі яны разумеюць, дзе знаходзіцца касцёл у Магілёве, ну, у цэнтры горада. Ён схаваны ў двары, у дварах дамоў жылых. У мяне вось пытанне, як яно так сталася, што касцёл, вось ён так, ну, няма ніякага там некай такой тэрыторыі, падыхода, ўсё яно так шчыльна забудавалася. Гэта нешта пра тую палітыку, якая была за свецкім часам? Што вось, не ведаю, забудаваць так, каб схаваць і нічога не бачыць? Ці, ну, як так яно выйшла? Не скажу, не знаю. Ну, тут же ж надо глядзець на матывацыі канкрэтных забудоўшчыкаў. Можа, яны так адчарцілі сабе ўсе гэтыя праекты, ну, праспекты у сваіх генеральных этих планах. Не магу сказаць, чаго закрылі. Можа быць, сапраўды, гэта было спосабам неяк там схавацца ад культавага дойлідства. І гэта дапамагло і захаваць таксама гэты самы касцёл. Іншая царква, сабор Іосіфаўскі, быў узарваны. У нас вот канкрэтны быў выпадак, калі ішла барацьба з рэлігіяй, і ў 1937 годзе взорвалі Іосіфаўскі сабор. Велічны даволі такі класіцыстычны сабор, з якога пачыналася гісторыя наогул класіцызму на тэрыторыі Расійскай імперіі таго часу. Это вот канец 18 стагоддзя. Касцёл, конкретно гэты Станіслаўскі, выжыў, верагодна, не просто потому, что его закрыли домами, а потому, что у ім разместили Центральны дзяржаўны архіў беларускі. І вось ужо як будынак архіва ён захаваўся. Ну, дзякуючы таму, што там вот быў размешчаны архіў. Вось гэты перанос архіва ў Магілёў, конкретно у гэты касцёл, быў звязаны з вот ідэяй перанесення сталіцы з Мінска ў Магілёў. Якраз, ну, калі там узгадвалі тое, што там зруйнавалі рэлігійныя аб'екты за свецкі час, хацелось якраз запытацца у вас, мы калі кажам пра вось гэтую палітыку, ну і ўвогуле гэтай падзеі руйнавання цэркваў, касцёлаў, то заўсёды гэта ідзе размова неяк так пра заходнюю Беларусь. Ну, не тое, што ідзе размова, але узгадваецца там і Фара Вітаўта, і касцёл Святого Станіслава у Пінску. Я да чаго? Магілёў у савецкую дзяржаву ён вайшоў раней, чым заходняя Беларусь. І тут пытанне, той факт, што ён там апынуўся раней, яно неяк паставіла ў больш такі дрэнны стан спадчыну архітэктурную, рэлігійную архітэктурную спадчыну Магілёва, што вось, не ведаю, у савецкай улады было больш часу, каб паруйнаваць. Тым больш, што палітыка гэта ўся пачалася яна там у 30-е гады. Мэтанакіраванае руйнаванне мы знаем канкрэтную выпадку з
Іосифаўскім саборам. Тут вот менавіта ўжо калі задумваліся над пераносам сталіцы, то тут, каб у самым цэнтры знаходзіўся такі буйны сабор праваслаўны, як адлюстраванне рэлігійнай архітэктуры, гэта несумяшчальна было з успрыняццем тагачасных чыноўнікаў. Але найбольшыя страты рэлігійная спадчына, такая вот культавая спадчына панесла не вот такім чынам, а трошкі іншым чынам. Пасля вайны было шмат пабітых помнікаў, архітэктурных помнікаў, у першую чаргу, канешне, цэркваў і касцёлаў, якія проста ніхто не збіраўся аднаўляць. Гэтаксама, як і тая ж ратуша, таксама проста была, як бы на ёй крыж паставілі, потому што падумалі, што прасцей гэта ўсё пазносіць, чым дбаць пра захаванне спадчыны. Гэта менавіта, я думаю, што прычына, чаму большасць гэтых помнікаў была страчаная. Менавіта тое, што яны пацярпелі падчас вайны. Ну а пацярпелі падчас вайны, канкрэтна калі казаць пра горад Магілёў, большасць храмаў у цэнтры горада у выніку не толькі нямецкіх абстрэлаў, калі немцы захоплівалі горад і яны абстрэльвалі цэнтральныя самыя нашы вышыні, но і калі у 43-м годзе у траўні месяцы адбылася савецкая бамбардзіроўка горада. Таксама былі вельмі моцныя пашкоджанні, нанесеныя нашым культавым пабудовам. Ну, ацалелі толькі той самы касцёл, тая самая Мікалаеўская царква, не трапілі нейкім чынам дзівам пад гэтыя бамбардзіроўкі, і вось яны ўжо не былі знесеныя. То бок мы бачым, што не было мэтанакіраванага знішчэння, а проста было ўжо так дабіванне падбітых будынкаў пасля вайны. Вы згадалі другую сусветную вайну і бомбардзіроўку, і тут натуральна было б якраз таки задаць вам пытанні, распытаць пра падзеі 42-го года. Вы ўжо давалі каментары адносна кнігі. У мяне больш пытанне ўвогуле пра саму ідэю. Наколькі да ідэі стварэння кнігі і ўвогуле яе напісанні, наколькі паўплывала ваша праца ў музеі? Ці гэта ідэя, яна па сутнасці была, не ведаю, на падкорцы яшчэ раней? Альбо гэта, вынікі працы, што занадта часта бачылі нейкія, не ведаю, там дакументы, сведчанні? Не, тут матывацыя такая была, простая даволі. З самой тэмай я займаўся ўжо даўно, як папулярызатар. Я даўно займаўся, там, годзе, па-моему, ці в 2004, ці 2005. Яшчэ, як толькі сам я, в прынцыпе, сутыкнуўся, пабачыў публікацыі, для сябе адкрыў гэтую тэму, она тады вот толькі-толькі пачала публікавацца гэтая тэматыка. Я неяк арганізоўваў нават са сваімі студэнтамі невялікія такія жалобныя мерапрыемствы. Вот у дзень гадавіны гэтай трагедыі схадзіць там, і пакласці кветкі на месцы на беразе Дубравенкі. Такіх пару акцый мы правялі. Потым я пастаянна імкнуўся у тых сродках масавай інфармацыі, да якіх меў хоць нейкае дачыненне, аж і на тэлебачанні меў магчымасць выступаць. Вось я імкнуўся пастаянна публікаваць матэрыялы на гэты конт, але гэта былі менавіта такія папулярызатарскія рэчы. Затым Олег Давид Лісоўскі, знакаміты магілёўскі калекцыянер і краязнавец, который прысвяціў значную частку свайго жыцця таму, каб знайсці і выкупіць візуальнае сведчанне па горадзе Магілёве, фотаздымкі, выявы, все, што толькі магло трапіць, каб скласці такую візуальную калекцыю. Ён асобна выдзеліў фотаздымкі з выявамі трагедыі. Яму ўдалося назапасіць проста неверагодную колькасць гэтых фотаздымкаў. 10 гадоў таму было вядома 2 фотаздымкі па гэтай гісторыі, па гэтай катастрофе. Ён сабраў 86 такіх фотаздымкаў, прычым там унікальнейшыя кадры, літаральна адразу першыя кадры пасля таго, як прарвала дамбу падчас гэтага магілёўскага цунамі. Склаўшы добрыя, цудоўныя адносіны з Олегам, у мяне сяброўскія адносіны з Олегам Давідам Лісоўскім, склаўшы, што ў яго гэты масіў фотаздымкаў ёсць. Я ведаю, што ён сам быў зацікаўлены ў тым, каб яны апублікаваліся неяк так салідна. Не проста віселі ў інтэрнэце, а каб што-то можна было ў руках падтрымаць.
вот гэта маючы з аднаго боку. Таксама, атрымаўшы доступ да архіўных дакументаў, ну, як атрымаўшы доступ, мне надо было поработать, у меня там был заказ один, надо было поработать с архіўнымі дакументамі, і заодно я побачыў, што там даволі шмат гэтых дакументаў і па перыяду часоў акупацыі, у свабодным доступе ёсць дакументы, і вот канкрэтна па паводцы я вырашыў скласці адно з адным. Неяк я праводзіў экскурсію, таксама вырашыў прысвяціць гэту экскурсію тэме паводкі. Сабралася вялікая колькасць людзей, і што вот мяне здзівіла, мы ішлі уздоўж Дубравенкі, абмяркоўваючы гэтую падзею. Да нас падыходзілі людзі жыхары бліжэйшых дамоў, чулі нашу тэму і расказвалі свае гісторыі са сваёй сям'і пра то, як гэта адбывалася. Там мужчына мог расказаць, вось, альбо жанчына могла расказаць: вот мой там старшы там дядя, или там мой бацька, вот он на гэтым месцы, значит, стаў тануць, ему кинули двери, там альбо кавалак там плота, ён на яго забраўся, і так вот его смогли вытянуть. А другой там такой-то, такой-то, вот он и потонул. Его там некий сябар дзяцінства ці яшчэ хто-небудзь. То бок это все было вот літаральна падчас гэтай экскурсіі. Ну, вот люди прыходзілі з улицы і расказвалі тое, што як бы зусім неверагодна было пачуць. Гэта все так паўплывала на тое, што мне падалося, што гэта тэма, которая патрабуе, якая заслугоўвае свайго асобнага выдання. Сабраць усе тыя сведчанні, якія захаваліся, сабраць усе фотаздымкі, прааналізаваць архіўныя дакументы для того, каб у выніку атрымаць канчатковае, ну, больш-менш рэалістычнае уяўленне пра маштаб, ну, пра саму механіку гэтай катастрофы, пра прычыны, па которым гэтая катастрофа стала магчымая. Я таксама у гэтай кнізе апублікаваў успаміны, узгадкі жанчыны, которые раней не публікаваліся, якая сама выратавалася цудам просто дзяўчынкай маленькай. Яна разам з сям'ёй знаходзілася ў доме. У апошні момант яны заўважылі, што ўжо не могуць адкрыць дзверы, настолькі шчыльна гэтую дзвер закрыла вадой, захлопнула вадой. Но неяк змаглі яе все-таки эту дзвер адцянуць, выскочылі, і толькі яны выбеглі наверх на гару, іх дом снесла. Вот яна выратавалася цудам у дзяцінстве. І гэтыя ўспаміны вось таксама у мяне ёсць у гэтай кнізе. Все до суммы я побачыў, што лёгка складываецца і ствараецца ў адзіную карціну, і по гэтаму прыняў рашэнне рабіць такую кнігу. Ну і, канешне, яна была б немагчыма без калекцыі і без фотаздымкаў Олега Лісоўскага. Алексей, я хацеў бы запытацца наконт таго, што, ну, гэта ж кніга, яна па сутнасці такая досыць вузканакіраваная. Абсолютно. То бок гэта пра Магілёў, гэта нешта краязнаўчае, і ці не спыняла вас пытанне такой эфектыўнасці, што, ну, гэта цікава, але, мабыць, гэта цікава не шырокаму колу. Як вы успрымалі, мабыць, выданне кнігі праз прызму эканомікі? Гэта уклад, унёсак у краязнаўства? Калі я задумляў гэтую кнігу, то быў яшчэ ў Магілёве. І працаваў з дакументамі я ў Магілёве, і планаваў хадзіць па вуліцах і рабіць непасрэдныя палявыя даследаванні на месцы. Аднойчы я сидел разом с хлопцем, который рассказывал мне, что ён установщик окон, и на одном доме в долине Дубравенки, вот непосредственно каля Дубравенки, на одном доме он, калі меняў вокны, то побачыў след, ну, вадзяной этой хвалі. Захаваўся до гэтага часу, вось гэты, значит, след того потопа. Вот он все мне намекал, что такие вот домы засталіся, на которых еще до этого можно побачить тот самый уровень воды. Вот вы пытались еще, до речі, недавно про такие вот визуальные доказы узроўню паводки. Вот такие есть. Один докладно есть такие. Что ж, да, значит, эканамічна и далей на каго различна, то, конечно, я пакуль працаваў над гэтай кнігай, калі задумлял, думаў толькі пра людзей, которые жывуць у самім горадзе Магілёве, пра магчымых нашчадкаў. Поэтому я в гэтай кнізе выклаў поўную табліцу усіх сем'яў з магчымымі узгадкамі іх імёнаў, калі яны захаваліся ў дакументах, каб гэта было карысна для нашчадкаў гэтых людзей. У меня была чисто практычная арыентацыя на тых людзей, которые
могуць праз свае сямейныя успаміны неяк штосьці ведаць пра гэта, для цаніць інфармацыю пра гэта, ну і проста для ўсіх людзей цікаўных да гісторыі Магілёва. Вузка, абсолютно вузка я ацэньваў сваю вот эту вот групу мэтавую. Ну а потым ужо, калі я апынуўся за мяжой, то просто працягваў працу над гэтай кнігай. Там пра эканамічныя варункі не буду нічога казаць, потому что гэта звязана ў нейкім сэнсе з, як так сказаць, гэта адчувальная тэма для малаабароненых людзей. Гэтым я не магу гэта агучваць, але падумалася і было такое прынята рашэнне, потому что хоць гэта і лакальная гісторыя, але яна яскравая і яна адметная ў гісторыі Беларусі. І гэтая з'ява неардынарная. А ўсе такія рэчы, яны ўжо маюць не толькі лакальны характар, але і значны, ў прынцыпе, як даследчыцкі інтарэс. Ну, дакладней, яны маюць, у прынцыпе, даследчыцкі інтарэс і значны, у прынцыпе, для гісторыі Беларусі. Добра. Хацеў яшчэ запытацца па сутнасці пра саму падзею. Кніга называецца «Магілёўскае цунамі», і фактычна, гэта вось уведзены такое ўжытак гэтай зварот «Магілёўскае цунамі». Мне пытанне наконт прычын. Калі я не блытаю, вось вы там таксама не знаходзіце канчатковага адказа па прычынах цунамі. То бок праз разважанні можна толькі здагадвацца, што адбылося. Ну і вось тут пытанне, ці ёсць у вас нейкія, не ведаю, здагадкі, якія, мабыць, былі не напісаны ў кнізе? Што прывяло і чаму менавіта вось такія маштабы былі ў гэтай падзеі? Ну, глядзіце, давайте паспрабуем адштурхоўвацца ад адваротнага. У прэсе даўным-даўным агучваліся такія версіі. Гэтую паводку устроілі бальшавікі, што, мол, это была диверсия партизан. Они таким чином хотели возмутить, народ, чтобы сопротивлялись немцам. Мы докладно ведаем, что это не так. Затым, паводка узнікла з-за того, что немцы разбомбили дамбу, поэтому дамба узнікла, запрудзіла раку, и немцы виноваты, что наогул эта паводка адбылася, раз яны разбомбили гэтую чыгуначны насып. Это докладно не так, потому что немцы не дачынялись, не спрачынялись, не могли на разбомбить, не бомбили, короче, это насып. Тады яшчэ такая версія. Немцы спецыяльна зрабілі гэтую паводку, каб знішчыць яўрэяў, якія там жылі. Гэта таксама неправда, потому что яўрэі ўжо былі знішчаны на момант паводкі. Яны яшчэ ў 41-м годзе былі знішчаныя, яны сапраўды жылі тут было гетта, але яны былі знішчаныя яшчэ раней. Самі ж людзі таго часу, людзі, которые пасля адразу паводкі абмяркоўвалі, што адбылося, яны такія яшчэ прадуцыравалі ідэі. Немцы гэта зрабілі, каб знішчыць сляды свайго злачынства. Як это зрабіць такім чынам, неяк даволі не супастаўляюцца мэты і маштаб і вынікі. Ёсць іншыя спосабы знішчаць сляды сваіх злачынстваў, цэлую паводку дзеля гэтага ладзіць, это што-то зусім фантастычнае. Я думаю, на аснове тых дакументаў, якія мы маем зараз, можам сказаць пра цэлы шэраг абставінаў, которые у выніку комплекснага ўздзеяння на сітуацыю прывялі да канкрэтнага выніку. Першы фактор, калі адступала Чырвоная армія, яна знішчала інфраструктуру, якой могла скарыстацца нямецкая армія. І пад план знішчэння гэтай інфраструктуры таксама ўваходзіла знішчэнне чыгуначнай інфраструктуры. Чырвоная армія падарвала чыгуначны насып для того, каб гэты насып больш не функцыянаваў. Насып сапраўды быў пашкоджаны, але моц выбуха была недастатковая. Ён толькі скалануў гэты выбух, толькі скалануў насып, насып прасеў, запрудзіў раку, але не быў знішчаны насып цалкам. Тут цяжка было бы знішчыць такі насып. Уявіце сабе, таўшчыня гэтага насыпу каля 100 метраў. Вышыня приблизно 15, может 17, может 20 метров. Это таки довольно масштабный насып. Это 9-павярховый будынок уверх, и у ширки это 100 метров. Это все-таки серьезно. Подорвать такое тяжко. Есть на что еще потратить выбуховку. Потым пачала збірацца гэтая вода.
люди псіхавалі, чыноўнікі, мясцовая адміністрацыя імкнуліся спусціць гэтую ваду, іх нічога не атрымлівалася. Яны пастаянна віселі на, значыць, на камендатурах, на всяких там, значыць, прадстаўніках нямецкай акупацыйнай адміністрацыі з патрабаваннем паклапаціцца пра гэтую ваду, которая там збіраецца ў возера, спусціць гэтую ваду, каб не было паводкі. Немцы, магчыма, накручаныя пад гэтай вот усёй, значыць, па ўсёй гэтай гісторыі, яны пачынаюць падрываць насып для того, каб спусціць ваду. Прычым гэта робіцца практычна ў дні паводкі. Практычна вось у самыя-самыя вот такія дні, калі вот так вот хістаецца надвор'е, калі там, значыць, начныя замаразкі мяняюцца дзённай цеплынёй, песок набрыняў вадой, песок ператварыўся ў такую плыўкую масу, як сметана. Песок — это ўжо не, значыць, массив, который стрымлівае ваду, а песок таксама ўжо як частка гэтай хвалі становіцца. І вось, на мою думку, супала тое, што гэты насып сталі падрываць, каб яго спусціць, і не разлічылі, што масса песка стала ўжо занадта набрынялая вадой, і его просто снесло. Я думаю, што калі б яны праігнаравалі гэтыя ўсе, немцы праігнаравалі гэтыя ўсе алярмісцкія заявы мясцовай адміністрацыі, нашай гарадской управы, дачакаліся б, калі б закончыцца вось гэты няўстойлівы перыяд. Паступова, ціхонечка бы спусцілі гэтую ваду, то паводкі б не было. А магчыма, што і год, і 2 гады бы прастаяў бы гэты насып, калі б яго не ўдалося неяк спакойненька спусціць. Потому што узровень гэтага возера, это было усяго там, больш за 13-14 метров, по-моему, узровень воды досягнутый. Там не нейкія там миллиарды кубометров воды. Вось подлічыўшы, наш один, значит, краязнавец, таксама цудоўны сябар Геннадий Васильевич, подлічыў, что там, по-моему, 200 миллионов кубометров воды. Это зусім не такая уже великая лічба. Сапраўднае водасховішча — гэта миллиарды кубометров воды. Дык вось, магчыма, што насып бы вытрымаў, калі б не было такого некага, як так сказаць, спарадычнага і такога мітуслівага прыняцця рашэння вакол гэтай гісторыі. А можа быць, і не вытрымаў бы. Мы зараз сказаць дакладна гэта не можам, это все сослагательное наклонение, но мы дакладна ведаем по документах, которые, самое галоўнае, это по фотодокументах, по фотаздымках, якія захаваліся вот літаральна перад самым прорывам, перад самым цунамі. Мы бачым фотаздымак, на якім насып і ўсярэдзіне огромная воронка. Это значит, что кто-то взорвал. Взорвал для чаго? Каб спусціць ваду відавочна. Но яшчэ нейкі час гэты насып трымаўся. І потым наступны кадр, можа ён быў зроблены ў той же самы дзень, можа праз некалькі дзён. Ужо вот тая рэшта, маленечкая кромачка землі, которая трымала апошнюю вот эту вот, значит, хвалю, срывается и просто сносит все остальное. Я вот думаю, что было 2 этапа. Первый этап — это калі падарвалі цэнтральную частку насыпа, і другі этап, калі ўжо рака паплыла разам з астатняй часткай насыпа. Вось такія прычыны. Можа, перастараліся тыя, хто імкнуўся спусціць гэтую ваду. Можа быць, не тыя інжынерныя рашэнні былі прынятыя, калі яшчэ было не позна. Все в сукупнасці прывяло до такой вот трагедыі. Алексей, а вось вы калі рыхтавалі матэрыялы да кнігі і ўвогуле працавалі над самой кнігай, казалі, што гэта яшчэ было ўсё ў Беларусі. І працаваўшы з матэрыяламі, працаваўшы ў музеі, уздымаючы гэтую тэму, узгадвалі там экскурсію, то бок вы камунікавалі з людзьмі, якія, відаць, чулі, што вы нешта робіце па гэтых падзеях 42-го года. Пытанне такое, а наколькі шмат людзей здзіўляліся і адкрывалі для сябе нешта новае? Па-іншаму, калі так запытацца, наколькі шмат людзей у Магілёве увогуле ведала, што было ў 42-м годзе? Тут складана сказаць, потому что есть люди, которые цікавяцца гісторыяй і которые читают новины, читают крыніцы, читают книги, а есть люди, которые этим не цікавятся. Люди, которые не цікавятся, конечно, для себя открывают новое, но таких людей, в моем коле, конечно, их мало.
А так, в прынцыпе, заўсёды можна вот зараз пайсці, напрыклад, па горадзе зрабіць інтэрв'ю у Мінакоў і пабачыш, што толькі малюсенькі працэнт ведае наогул, што была другая сусветная вайна, магчыма, не толькі пра цунамі. Тут ніколі не ўгадаеш. Статыстычных дадзеных няма па гэтым пытанні і сацыялагічных дадзеных, і не толькі па гэтым пытанні. Так што вот так. Я зразумеў. Не буду пытацца, ці патрэбна гэта ведаць. Увогуле запытаюся, а чаму людзям у Магілёве патрэбна ведаць вось такія факты? А вы знаеце, гэты факт ён такі даволі цікавы тым, што ён не ўкладаецца ў стандарты ўяўлення вайны. Стандарты мы захавалі ў сябе яшчэ ў спадчыну, яна ўспрымаецца як такая нейкая гісторыя, трагедыя плюс гераізм, штосьці такое ўжо з закладзенай перспектывай што да ацэнак. Вот мы знаем, хто дрэнны, хто добры, мы знаем, значыць, практычна мы знаем, якія маркеры можна нанесці на любую падзею, з якога пункту гледжання гэтую падзею можна праінтэрпрэтаваць. А вось гэтая падзея, яна выклікае ў нейкім сэнсе такой дысананс. Незразумела, як яе прааналізаваць. Гэта частка чаго? Гераічнага супраціва, гэта частка трагічнага супадзення, гэта проста катастрофа, але ж вайна. Ну, карацей, яна такая выбіваецца з агульнага ладу. Па гэтаму я думаю, што яна проста як незручная для шаблоннага ўспрыняцця была проста праігнараваная ў савецкія часы. І, як, уласна кажучы, асобная цікавая дэталь у гісторыі катастроф, што ли, у гісторыі ўзаемадзеяння чалавека і сусвету. Ну, гэта цікавая рыса. Вось, бачыце, вынікам становіцца такая цікавасць да гэтай тэмы. А вы ўжо атрымавалі нейкія водгукі ад, не ведаю, калег? Не, яшчэ асабліва не. Она зусім недавно выйшла, яшчэ пакуль такіх сур'ёзных нейкіх каментараў не атрымаў. Наколькі вам важна, каб гэта кніга даехала да Магілёва? Ой, вельмі важна. Вельмі важна, каб яна даехала да Магілёва. Гэта тое, пра што я мару, но пакуль гэта ўсё проста мару. Ну, няхай. Яны ж створаныя кнігі, яны проста захаваюцца. Я б хацеў бы запытацца больш пра ваше ўспрыманне Магілёва зараз і, ну, як вы бачыце увогуле перспектыву. Фактычна, дзесьці ўжо 4 гады, амаль 4 гады, вы не працуеце афіцыйна з гісторыяй горада Магілёва. Мне пытанне, як за гэтыя 4 гады змяніўся ваш інтарэс да Магілёва, да краязнаўства вакол Магілёва і да гісторыі горада яго? Ну, да... Магілёва, конечно, інтарэс мне ніяк не змяніўся, ён у меня заўсёды на вышэйшым узроўні. Як толькі гэта магчыма, то я імкнуся рабіць усё для Магілёва, для Беларусі і пра Магілёў, пра Беларусь. Гэта абавязкова. Гэта, ну, ужо, як, знаеце, як першае каханне. А што да таго, што адбываецца ў самім Магілёве, то я зараз, прызнацца, можа, не знаходжуся ў тых колах, дзе штосьці можа адбывацца, але пакуль не бачу, каб там развівалася краязнаўства мясцовае. Менавіта ў асяродках людзей, якія б і так дагэтуль бы не займаліся гэтай самай тэмай. Ну, ёсць, часам паяўляюцца нейкія цікавыя, ну, новыя, арыгінальныя YouTube-праекты, ну, гляджу, да. Ну, зараз часцей я бачу, конечно, як бы сказаць, асэнсаванне сучаснымі спажыўцамі розных феноменаў культуры, асэнсаванне таго, што ўжо і так вядома, просто як бы засваенне гэта для сябе. Людзі просто зараз чытаюць літаратуру, для сябе штосьці адкрываюць, і гэта на гэты конт робяць матэрыялы. Такого, каб штосьці новае менавіта в документах знаходзілі, зараз я з такім рэдка сустракаюся. Зразумеў. Калі казаў там пра вось гэтыя пытанні, мой інтарэс да вашага бачання перспектыў, досыць нядаўна, здаецца, ў мінулым годзе з'явіліся планы па забудове, ці, як казаць, па рэвіталізацыі гістарычнага цэнтра Магілёва. То бок там плануюцца нейкія змены і забудова нейкімі новымі будынкамі. Вось пытанне, як вы ўспрымалі гэтую навіну? Наколькі гэта палепшыць успрыманне горада, альбо ёсць пагроза некая? Вы знаеце, я сустракаў толькі інфармацыю пра тое, што вырашылі нешта такое зрабіць дзікунскае на замчышчы, што замкавую гару вырашылі ператварыць у музей цара
знесці археалагічны слой, в прынцыпе. Ну, гэта, як сказаць, это злачынства такое маштаба просто міжнароднага, не просто там беларускага маштаба, это просто злачынства неверагодна, калі штосьці такое будзе рэалізавана, потому что гэта цэлы археалагічны помнік, яго нельга просто так вот взять и снести и знішчыць. Это нонсенс, это просто нонсенс, тут няма ніякіх нават іншых каментарыяў. Што да рэвіталізацыі гістарычнага цэнтра, там пастаянна адбываецца прыняцце розных новых праектаў і дакументаў пра тое, якім чынам будзе развівацца генеральны план. Кожны год ці там кожныя 2 гады адбываецца удакладненне генеральнага плана, які ўжо існуе. Там вельмі шмат самых разнастайных рэкамендацый прымаецца, якія звычайна нічым абсалютна не сканчваюцца. Максимум, што робяць, гэта там замест пліткі такой пакладуць плітку гэткую. Все. Там нават, я не знаю, бардзюры не прыбяруць. Там не тое, што вот, у хорошым як бы грамадстве, у здаровым грамадстве, у Магілёве здаровага чалавека маглі бы зрабіць вельмі шмат чаго цудоўнага, аднавіць страчаныя будынкі, тым больш, што там ёсць месцы не забудаваныя да гэтага часу. Няма неабходнасці там ніякіх маштабных перабудоў. Но там такія карчы сядзяць, што яны проста гэта не ўспрымаюць як важную тэму для іх. Падумаеш, там нейкая гісторыя. Ім надо, чтобы студенты схадзілі кіно паглядзелі, значит, пра 30 гадоў Лукашэнкі, а не гісторыяй занимацца. Ну, тут так все. То бок адзіная пагроза пакуль гэта тое, што з'явіліся нейкія планы на замкавую гару. Ну так, гэта сур'ёзная пагроза. Пагроза тое, што грошы на тое, каб пабудаваць якую-нибудь ерунду, ёсць, на тое, каб аднавіць альбо захаваць тое, што сапраўднае, няма. Вельмі часта чыноўнік у якім-небудзь старажытным гістарычным двары падумае, што тут занадта не занядбана ўсё, і загадае просто паснасіць все. Такім чынам губляючы старажытны дух самого горада. Тое, што ў іншых краінах ахоўваецца, у нас можа просто перашкаджаць чынавенства. У нас вельмі простая сітуацыя, поўная абыякавасць чынавенства да гісторыі і культуры. Вот гэта наша галоўная пагроза. А вы калі працавалі яшчэ ў музеі, вы сутыкаліся з гэтым уласна вось з тымі людзьмі, якія не разумеюць каштоўнасць той спадчыны, якая ёсць, якіх ёсць, не ведаю, у якіх сістэма каштоўнасцей крыху іншая? Ну так, конечно. Справа в том, что сама сістэма, яна працуе таким чынам, што калі ты, чыноўнік, не можаш забяспечыць цудоўнага выканання, такого вот просто цудоўнага выканання якой-небудзь задачы, то ты будешь всеми руками и ногами супраціўляцца, каб гэтай задача наогул была поставлена. Разумеете? Вот, напрыклад, у вас задача, значит, аднавіць гістарычны будынак. Калі вам для гэтага трэба будзе там что-то перевернуть, там якую-небудзь людзей адселіць, там ці что-нибудь аднавіць яго там у такім фармаце, што это будзе хоць кімсьці ўспрынята, может быть, там кому-то загародзіць там что-то, ці прагучыць, што як так там убрали статую на плошчы там якой-небудзь Ленина, да, как же так, что-нибудь идеологичное включится, то все, они будут, чиновники, это их специфичная и такая натуральная рыса, супраціўляцца усяму, што можа хоць нейкім чынам пакінуць цень на іх асабістыя рашэнні. Людзей адважных, мужных, которые бы сказали, вот неважно, с якімі складанасцямі мы сутыкнемся, галоўнае гэта аднавіць наш вот канкрэтны гістарычны там сімвал. Таких людей вельмі мало, мне сустракалася. Я сам не працаваў з таким чалавекам, но вот, напрыклад, быў такі у нас кіраўнік гарвыканкама Віктор Іванович Шорікаў. Неўзіраючы ні на што, ён пастанавіў, і у Магілёве ратуша была адноўленая.
ратуша вярнулася ў горад Магілёў. І гэта стала цудоўнай трансфармацыяй нашага горада. Зараз людзі просто, ніхто нават пытання ніякага не задае, ці трэба было ставіць гэтую ратушу назад. Трэба было яе аднаўляць. Абсолютно відавочна, што гэта было правільнае рашэнне. І вот людзей з такім жа талентам і з такім жа уменнем прабіць рашэнне, не гледзячы на магчымыя там нейкія негатыўныя водгукі, такіх людзей вельмі мала. Сістэма сама іх выбракоўвае, такіх людзей. Так. Гаспадар Алексей, хтосьці слухае падкаст і не быў яшчэ ні разу ў Магілёве. І вось збіраецца. Альбо, мабыць, паслухаўшы, захоча паехаць ды паглядзець на гэтыя пасады ды падніколле. І вось ад вас, ад чалавека, які пражыў пэўную частку свайго жыцця ў Магілёве, які працаваў з гісторыяй горада, якія дасце парады, каб чалавек, які першы раз едзе ў Магілёў, больш якасна спазнаў горад? Мне здаецца, што для того, каб якасна спазнаць горад, па-сапраўднаму якасна, лепш не рыхтавацца. Потому что будзеш чакаць чагосьці, будуць, можа быць, завышаныя нейкія ўспрыняцце. Просто пажадана вызначыць, што абавязкова нельга прапусціць нейкія элементы. Конкретна Паднікольскую царкву нельга праігнараваць, потому што больш нідзе ў свеце вы не знойдзеце такога прыклада архітэктуры і мастацтва. Это унікальны аб'ект, яго нельга прапусціць. Іншыя аб'екты, яны могуць мець нешта падобнае ў іншых гарадах. Таксама, канешне, я рэкамендую Магілёўскую ратушу. Яе таксама не абмінуць. Прайсціся па старых вулачках, знайсці сабе любімае кафэ, знайсці любімую лакацыю і самому нейкім чынам намаляваць сабе ідэальны план на гэты горад. Я не ўзгадваў, але у вас ёсць YouTube канал. Я ім уже не займаюся. Тым не менш, ён ёсць, і вы рабілі гэтую справу. То бок я пра сам факт таго, што вы гэтым займаліся. Кніга выйшла, шмат сваіх год аддалі працы над гісторыяй горада. То бок, шмат удзялілі часу і ўвагі для таго, каб даследаваць гісторыю горада і падзяліцца з ёй іншымі. І мне адпаведнае пытанне, навошта ўсё гэта? І што вас увогуле матывавала гэта рабіць і матывуе дагэтуль? Я гісторык, все просто. То бок гэта некая місія жыццёвая, што вось... Так, такой же план на жыццё, быць гісторыкам. Да, школьнікам я думаў, чым заняцца, і гісторыя мяне вельмі захапляла. Я меркаваў, што калі атрымаецца, то было б цудоўна чымсьці нейкую прынесці карысць на у гэтым менавіта в этой якасці. Вось спадзяюся, што штосьці атрымалася. А з часам важнасць гэтай місіі, яна, на вашу думку, яна павялічваецца? Вельмі яскрава наконт павелічэння місіі гісторыка і значэння гісторыка у свой час на канферэнцыі, якую я меў гонар суарганізоўваць. Канферэнцыя называлася «Гісторыя Магілёва. Мінулае і сучаснасць». Так вось, на гэтай канферэнцыі, на гэты конт вельмі добра выказаўся літоўскі гісторык Альфрэдас Бумблаўскас, даволі вядомы у нас у рэгіёне гэты чалавек. Альфрэдас Бумблаўскас сказаў так, калі звяртаўся да нас, да гісторыкаў з кафедры, ён сказаў: звярніце ўвагу, гэта было сказана яшчэ до 14-го нават года, это быў 2012, по-моему, год, ці там 11-й. Да, по-моему, 2011 год. Ён сказаў так: звярніце ўвагу, гарматы накіроўваюць не генералы, а гісторыкі. Ён гэта сказаў за некалькі гадоў да таго, як гэтыя гарматы былі накіраваныя супраць украінцаў на Донбасе. Ён гэта сказаў за больш чым за 10 гадоў да таго, як гэтыя гарматы зараз пачалі страляць. Імі зараз кіруюць гісторыкі. Вось у чым і лепш не скажаш пра адказнасць гісторыка. То бок, на вашу думку, тады гісторыкі могуць паўплываць і ў зваротны бок, каб гэтыя гарматы не стралялі? На жаль, наўрад ці. Тут ужо паўплываць змогуць, напэўна, толькі сукупна усе педагогі. І педагогі па мастацтве, па вакале, і педагогі па
яких іншых гуманітарных дысцыплінах. Гісторыкі найчасцей патрэбныя людзям для того, каб падпітаць іх нацыяналістычны пал. Ну, я не уяўляю сабе такога гісторыка, пасля чаго, ну, пасля апавядання якога чалавек скажа: ладно, не буду біць там, значыць, такіх-то сваіх ворагаў, яны хорошыя. Такога не будзе. Такая вось атрымалася размова пра гісторыю горада Магілёва і такое вось цікавае завяршэнне пра тую важную місію, якую несуць гісторыкі і таксама краязнаўцы. Як я ўжо казаў на самом пачатку, спасылку на кнігу, а таксама на складанку я пакінуў у апісанні. Я думаю, што спадару Алексею будзе прыемна, калі вы зацікавіцесь тэмай краязнаўства Магілёва і гэтай падзеі ў гісторыі не толькі Магілёва, а ўвогуле Беларусі, і набудзеце кнігу, ды даведаецесь крыху больш, чым спадар Алексей расказваў у падкасці, таксама у іншых інтэрв'ю. У апісанні таксама спасылка на то, як можна падтрымаць праект Вандра. Як я ўжо казаў, гэта 2 накірункі, гэта складанка, якую вы можете набыць, але таксама можете наўпрост падтрымаць. Тым, хто падтрымлівае, дзякую, а ты, хто ўжо забіраецца гэта зрабіць, ну, вы мне дакладна радуеце. І дзякуем таксама. Дзякую, што даслухалі гэта да канца. Будзем старацца не губляцца, ну і, канешне, вандруем.